Вы слухаеце без доктара навук не разабрацца. Падкаст, дзе бацька і дачка разважаюць аб Беларусі, беларусах і беларускасці як доктар гістарычных навук і проста яго дачка. Вось завяршаецца серыя, чаму Беларусь такая не беларуская. Калі гэта першы выпуск, які вы слухаеце, раю пачаць з эпізода номер 1 пад назвай «Шляхецкі пачатак». І далей, з кожным эпізодам мы паглыбляемся ў пытанні беларушчыны аж да гэтага эпізода. Калі вы ўжо слухалі папярэднія 5 і даўно чакалі наступнага, то запрашаю. Што адбываецца з Беларуссю, з беларускасцю, з мовай пасля Другой сусветнай вайны? Так уже прыходзім да такога блізкага да нас перыяду. Так. Там некалькі момантаў хачу адзначыць. Для беларускасці як станоўчых, так і адмоўных. Адмоўных, на жаль, было больш. Я хуценька пералічу, а потом мы будзем іх канкрэтна все абгаворваць. Это, напрыклад, той, што адбылася самая вялікая трагедыя ў беларусаў. Хіба на працягу ўсёй гісторыі як нацыі. Это вынішчаная нацыянальная інтэлігенцыя, амаль пагалоўна. Сталінскімі рэпрэсіямі на фронтах пад акупацыяй. Далей. Таталітарная ўлада сталінская, якая душыла усялякае праяўленне свабоды не толькі палітычнае, але культурніцкае. Это індустрыялізацыя па савецкай мадэлі. Гэта палітыка маскоўскага цэнтра адмысловая, падтрыманая мясцовымі камуністамі, это значит сістэмная русіфікацыя. І моманты станоўчыя яшчэ, што была жывая яшчэ традыцыйная вёска, асабліва на захадзе, дзе калгасы прыйшлі толькі пасля вайны. Там, дзе ў людзей яшчэ недавно толькі адабралі зямлю. Таксама існавалі пасобныя светлыя людзі, інтэлігенты, невялікія групы, такі своеасаблівы працяг будзіцеляў 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Таксама былі нешматлікія нацыянал-камуністы, которые ішлі часамі свядома ў партыю, каб рабіць беларускую справу. І врэшце утапічнасць камунізму і савецкай мадэлі сацыялізму. Это вот такі фактор станоўчы, тому што это лозунгі, которые яны прываблівалі людзей, аказаліся фальшывымі. Фальшывы устрой, значыць, фальшывая яго палітыка. Вынішчана была нацыянальная інтэлігенцыя спачатку гэта 30-е гады, пасля у часе Другой сусветнай вайны, многія з іх проста памерлі на фронце. Што засталося? Я табе толькі раскажу на прыкладзе лёсаў двух людзей, з якімі я быў асабіста знаёмы. Это гісторык Мікалай Мікалаевич Улашчык і фізік Барыс Кіт. Вот іх лёсы беларускіх інтэлігентаў, праўдзівых інтэлігентаў. Улашчык скончыў БДУ гіствак і фактычна адзіны, хто ацалеў з той гістарычнай школы, якая фармавалася ў 20-е гады ў БДУ. Я з ім сустракаўся ў Маскве, калі вучыўся ў аспірантуры, быў у яго дома, мы шмат размаўлялі. Я пад вялікім уражаннем ад яго асобы. Ён спачатку быў рэпрэсаваны ў 30-м годзе, на высылку быў пакараны за нацдэмаўшчыну, хаця, канешне, это все было штучна прыдумана. Потым, калі кончылася эта высылка, ён ужо не мог вярнуцца ў Беларусь. Ён мне расказваў, што і пісаў, дарэчы, пра гэта, што ён кожны год мяняў месца жыхарства. Прыязджаў некі невялікі населены пункт, укладкоўваўся там на некую пасаду, якая патрабавала трохі адукацыі. Праз некалькі месяцаў кажа, адчуваю, пачынае да мне прыглядацца. Ён пераязджае на другое месца. І ще роўна яго зноў пасадзілі, ён адбыў 14 гадоў у лагерах. А пасля яго не пускалі ў Беларусь да самай смерці. Жыць і выкладаць, толькі пахаваны ў Беларусі. І это так званыя беларускія гісторыкі з Акадэміі навук хадзілі з пратэстам да прэзідэнта Акадэміі навук БССР, які хацеў ужо запрасіць Улашчыка, і ўжо былі такія практычныя крокі да гэтага пераезду яго ў Менск. І другі лёс – это Барыс Кіт. Я з ім пазнаёміўся у 94-м годзе. Ён прыязджаў у Беларусь, стаў доктарам ганорыс каўза Гарадзенскага універсітэта. Я быў тады першым прарэктарам, яго прымаў, арганізоўваў яго побыт, і мы з ім гаварылі. Ён быў дырэктарам беларускай гімназіі ў Новаградку. Калі прыйшлі саветы, застаўся дырэктарам беларускай гімназіі. Потым, калі прыйшлі немцы, ён застаўся дырэктарам беларускай гімназіі, вучыў дзяцей. І пры немцах сядзеў у турме за тое, што не хацеў ідэалогію нацысцкую выкладаць у гэтай гімназіі. Але ён гаворыць, слухайце, 44 год,
немцы адступаюць, наступае чырвоная армія. Я ведаў, што мне не жыць, таму што дзеду старому, который печы тапіў, паліў печы, абаграваў эту гімназію, далі 10 гадоў там, ці нават больш лагероў. А кажа, уявляеце, што было б мне, дырэктару этой гімназіі. І это толькі прыклады людзей, которые выжили, а колькі не выжили. І на іх месца, натуральна, приехали з Россией. З іншых месцінаў Советского Союза. Это была свядомая палітыка, это было свядомае прысыланне. Але асноўным з Расіі. В основном с России приезжали, это была, особливо в Заходнюю Беларусь, свядомая политика миграции, штучной миграции, как это у республиках Балты отбывалось. Только литовийцы здолели супротивиться этому, не допустили повышения проценту не литовийского насельництва, потому что там были сапраўдныя национал-коммунисты. И вот это займали это место, и вот это знішчаныя выкладчыкі школаў, на ўзроўні школаў, іх месца заступілі іншыя або шчырыя камуністы, мясцовыя або прыезджыя расейцы, і яны вучылі. Тым ліку, адзін з іх вучыў першага прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. І вучылі, канешне, ўжо са сваёй свядомасці вельмі маскоўска-цэнтрычнай. Так. Я, до речі, недавно что-то читал одного гісторыка беларускага, спыталі, якая найбольш трагічная падзея ў гісторыі Беларусі, наверное, уж он не змог адказаць. Так вот я кажу, это вынішчэнне нацыянальнай інтэлігенцыі у 30-е, 40-е гады 20-го стагоддзя. Да чаго прыводзіць тое, што замест беларускай інтэлігенцыі іх месца цяпер займаюць тыя, хто прыехаў в асноўным з Расіі? Натуральна, яны выхоўваюць, вучаць у духу расійскай канцэпцыі гісторыі, у духу еднасці з расійскай нацыяй і так далей. То есть это такая звычайная палітыка, скажем так, падрыву асноваў нацыянальнай свядомасці. І вже калі ведаем, што нават гаварыць па-беларуску, это уже было праявай нацыяналізму. І адразу гэта ўжо ўсё прасякалася. Так, но это уже прыходзім да другого такого чынніка — таталітарная ўлада. Таталітарная ўлада, сталінская і пазней цвёрда аўтарытарная, можна назваць пад канец брэжнеўшчыны. І так далей. Яна душыла любое праяўленне свабоды і палітычнае, і культурніцкае. Вот это так званае галасаванне блока камуністаў і беспартыйных, это была такая фікцыя. Вот зноў жа падобная палітыка, як у царскія часы, калі вот в Віленскім універсітэце філаматаў, філарэтаў задушылі только за то, што яны без дазволу пачалі ствараць это таварыства. Так было і тут. І гэта рабілася рознымі спосабамі. Найперш праз, напрыклад, калектывізм. Вот такая з'ява, которая табе незразумелая, і ўжо мне не зусім была зразумелая. Так, давай больш трошкі пра яе. Чым яна праяўляецца, эта з'ява калектывізм? Пра калектывізм, вот я з гэтым стыкнуўся на гістфаку, калі вучыўся ў канцы 70-х гадоў, калі старэйшыя выкладчыкі, яны яшчэ жылі в этом контексте коллективизму. Это значит, что люди советские, и в том лику студенты ВНУ, не имели приватного жыцця. То есть была группа, был курс, и все повинны были про всех ведать, жыццё повинно было быть на виду. Это была такая форма контроля с боку коллектива. Где ты гуляешь, каким спортом займаешься, с якой дзяўчынай ходишь у кино. И это все было на виду. И, до речі, вот наше поколение, моладзі 70-х гадоў, пакаленне, якое разваліла Савецкі Саюз, там мне сацыолог адзін раз тлумачыў, по той прычыне, што мы былі першым пакаленнем савецкіх людзей, якое мела прыватна жыццё, і яго бараніла. Да гэтага не было. Это форма контроля, калектыў. І потым яшчэ, натуральна, была сетка, вельмі шырокая сетка сексотаў. Хто яны такія? Секретных сотрудников и штатных агентов тайной полиции КДБ. КДБ – это тайная политичная полиция, якая облытала всю краіну сеткой своих сексотов. Некоторые, конечно, стукали и добрахвотно доносили, але была такие информаторы, и они были и на розных узроўнях, и кіраўніцтва нават факультэта нашага на гістфаку, яно мела своих сексотов, которые доносили все, что рабілася в интернате. И заўважыў такую закономерность, что сексоты вербовали звычайно слабых студентов у нас.
которые дрэнна вучыліся, которым было цяжка вучыцца, которых галоўнай задачай было перайсці на наступны курс, і дзеля гэтага апускаліся маральныя парогі. Меня ніколі не вербавалі, я быў выдатнікам, ну і другіх таксама. Ну, это можна вылічыць на курсе. Было зразумела, хто. Можна вылічыць, хто стукае. Таксама выкарыстоўвалі кропкавыя рэпрэсіі. Вот это слынная гісторыя пачатку 70-х гадоў, калі былі звольнены з працы кола такі шэраг беларускіх інтэлігентаў за так званы нацыяналізм. Тым ліку вот і Зенон Пазняк, і Міхайл Чарняўскі былі звольненыя, яны былі без працы, яны галадалі, і з цяжкасцю змаглі дзе-то ўладкавацца. Але, дарэчы, зноў жа тут выходзім мы на фігуру Машэрава, бо я неяк размаўляў з адным украінцам пра гэтую справу, што от Машэраў санкцыянаваў гэтай рэпрэсіі. Можна на гэта паглядзець па-другому. Тады ў Украіне пасадзілі ў тюрьму некалькі дзясяткаў. Не проста звольнілі з працы, як у нас, а пасадзілі. І гэты украінец сказаў, што Машэраў такім чынам уратаваў гэтых людзей ад турмы. Ну, для мяне это был нечаканы погляд. Вось, ну, то есть трэба яшчэ разбірацца з гэтым Петром Мироновичем. Чалавек дастаткова неадназначны, хаця агулам, канешне, я яго цэню негатыўна нават. Калі ты пісаў, я сачкануў з удзелу ў ягоным пахаванні. Меў стаяць у ганаровым каравуле і несці труну. А гэта ты быў студэнтам? Так, это якраз калі ён загінуў, это быў 80-й год, і весь гістфак змусілі да абслугі гэтага пахавання. Там рэальна была да яго чарга на развітанне от дому ўраду і вакзал чыгуначны. Так от чарга была ад вакзала да дома ўраду. Людзі ішлі развітацца з Машэравым, а нас, паколькі мы гісторыкі, ідэалагічны факультэт, мабілізавалі для абслугі пахавання. Там стаяць у ганаровай варце, там что-то падносіць. І всіх па спісам, паімённа, паперсанальна запісалі в гэты спіс, который будзе на пахаванні, которых прапусцяць туды праз шчытныя заслоны міліцыі КДБ. І наш сакратар камсомольскай арганізацыі факультэта, як такі чалавек прадбачлівы, ён запісаў аднаго лішняга. На всякий выпадак, там што была восень, можа хто захварэе, там будзе прастуда, можа быць у каго. На всякий выпадак. Але пускалі строга абмежаваную, дакладную, узгодненую колькасць па тых спісах. І казаўся адзін лішні, все прышлі. Бо ўсе ведалі, калі не явіцца на такое мерапрыемства, чым табе гэта потым адальецца на факультэце. І гэты камандзір гаворыць, вот нас тут адзін лішні сакратар гаворыць, адзін нас лішні чалавек, вот можа хтось дрэнна адчувае, можна хворы, і пакуль хто-нибудь там скінуў, ачохаўшы, я з рукой наперад выскачыў, я хворы. Я пашоў в інтэрнат, заняткаў, натуральна, не было. Я глядзеў па тэлевізору, это всю працэдуру, у цёплым пакоі. А калі вярнуліся хлопцы маго пакоя, которые там, інтэрната, которые удзельнічалі ў пахаванні, я ціхенька сидзеў у куточку, бо баяўся, што мяне могуць і пабіць. Бо яны з раніцы да самага вечару, яны стаялі каля труны. Яны потым ішлі праз увесь горад да ўсходніх гэтых могілак, якія ўсходнія ці маскоўскія, ўсходнія, здаецца. Да тых могілак ішлі праз увесь горад па праспекце. Іх не адпусцілі ні разу ні па малой патрэбе, ні папіць вады, ні паесці. Ну, это где-то, не знаю, 1,8, можа больш нават, там з 9 до 18. Яны прышлі галодныя, злыя. А ты сядзеў у цёплым пакойчыку увесь дзень. 21 год я сядзеў у куточку і маўчаў. Думаю, зараз мне такого хітрага яшчэ... Але чым скончылася? Паляць. Ну і не шкадую, я лічу, што правильно зрабіў. Цяпер ясна, адкуль у мяне спробы сачкануць ад всяких штук в школе. Вот это вот такая тоталітарная ўлада, якая душила любое проявленне, у тым ліку, нацыянальнага жыцця. Потым яшчэ вот эта індустрыялізацыя, это вельмі страшная рэч для беларускасці аказалася. І гэта пачалося в Англіі ў 18 стагоддзі, у 60-е гады 18 стагоддзя, паступова ішло па Европе. У 19 стагоддзі яно распаўсюдзілася па ўсёй Европе, толькі в некаторых краінах яна мела так званы астраўны характар, як у Расійскай імперіі быў Донбас, акруга была Петербургская, Маскоўская, Ткацкая акруга, такія былі моманты. І гэта рабілася
капіталістычным метадам так званай ангельскай мадэлі праз акумуляцыю першапачаткова капітала. То есть некія прыватныя людзі дабывалі грошы і ўкладалі іх у фабрыкі. А пасля другой световой вайны дайшла чарга да нашага рэгіёна, не толькі да Беларусі, да Польшы, Венгрыі, ўсіх краінаў сацблоку, ўжо праводзілі індустрыялізацыю па савецкай мадэлі. Вот яна пачалася ў Савецкім Саюзе. У 30-е гады Сталін пачаў індустрыялізацыю. Вось па савецкай мадэлі і прыкметай таго, што грамадства стала індустрыйным, грамадства індустрыяльным стала, гэта калі колькасць жыхароў горада гарадоў больше за колькасць жыхароў вёскі, урбанізацыя. У нас гэта дасягнута, по-моему, у канцы 60-х гадоў. То есть праведзена была індустрыялізацыя коштам грамадства. Все сродкі на цяжкую прамысловасць, абмежаванне развіцця лёгкай прамысловасці, это адсюль дэфіцыты адзежы, ежы, жылля, гэта эксплуатацыя бязлітаснай вёскі і адначасова адкрыццё клапана вяскоўцы маглі ехаць у горад ладкоўвацца на фабрыкі. Вот этот працэс індустрыялізацыі, звязаны непарыўна з урбанізацыяй, прычыніўся да таго, што гэтыя гарады, зрусіфікаваныя яшчэ ў часы расійскай імперыі, сталі так званымі асіміляцыйнымі катламі для мільёнаў беларусаў. Ну так, тым больш, што Беларусь хіба мае найвышэйшы ўзровень урбанізацыі сярод краінаў Савецкага Саюза. Вельмі цікава была, па-моему, 90-е гады яшчэ ў нашай ніве такая аналогія, што Менск падобны конусу адсечанай галоўкай. Гэты конус уходзяць беларусы і знікаюць. І гэта працэс быў непазбежны, незваротны. І ён таксама быў звязаны, паралельна з ім адбываўся ўсё-такі рост дабрабыту пэўнага грамадства, таму не было такого супраціва этой русіфікацыі. І атрымоўваецца, што паміма таго, што быў гэты дэфіцыт, так, таму што ўсё укладалася ў больш цяжкую прамысловасць, усё роўна гэты ўзровень жыцця быў вышэйшы, чым тое, што было раней. Ці гэта проста такое параўнанне пасля такого пасляваеннага і ваеннага жыцця, што настолькі гэта было складаны перыяд, што, ў прынцыпе, любое развіццё ўжо было добрым для людзей. Ну так, нешта паляпшалася пасля этой ваеннай разрухі, пасля акупацыі, нешта старабілася, нешта паляпшалася. У нашы часы было вельмі папулярным параўноўваць узровень гаспадаркі, дабрабыту, гэта прадукта агульнага краіны з 1913 годам. Это такі найлепшы год эканамічны у расійскай імперыі перад першай сусветнай вайной. Вот параўноўваліся з 13 годам, але ніколі не параўноўвалі з паказчыкамі ў капіталістычных краінах, што яны дасягнулі за гэты час. Ага, окей. Ну, зразумела, чым. Вось, толькі параўноўвалі з царскай Расіяй. Конечно, быў дабрабыт, конечно, у горадзе можна было стабільную зарплату, калі ў калгасе фактычна не было зарплаты, там працавалі як у прыгонным праве, як паншчына за палачкі, за прасадні. То есть чалавек павінны быў адпрацаваць у калгасе пэўную колькасць дзён і за гэта атрымліваў вельмі малыя грошы і атрымліваў так званыя зерне там ці муку. Гэта пра індустрыялізацыю, што яна фактычна знішчыла базу шматвекавую беларускасці вёску, традыцыйную культуру разбурыла. Вось, мову, таму што это яшчэ з палітыкай звязана. Спецыяльна вялася палітыка на абніжэнне прэстыжнасці гэтай мовы. Этаму чалавеку, который з вёскі выходзіў, каб стаць чалавекам, зрабіць нейкую кар'еру, так званы грамадскі аванс здабыць, трэба было адмовіцца ад усяго. Ад сваіх звычаяў, ад свайго адзення звыклага, ад сваёй мовы і нават ад свайго прозвішча людзі адмаўляліся. Тыпу перараблялі неяк каб гучалі інакш? Ну так, вот, напрыклад, наша вёска Лупачы, там процентаў, не знаю, 80 жыхароў маіх аднакласнікаў і ў школе, яны мелі прозвішча Лупач. Так. Все, вымалялася ў журналах класных, що пісалася. Як толькі ён пераязджае ў горад, становіцца Лупач. Ага. Уже націск на перадапошні сказ, як калі это было пры Польшы, это польскай мовы ўласцівасць, націск на перадапошні сказ, это уже прэтэнзія на вышэйшасць, на далучэнне да вышэйшай культуры. Чытаў я у Петра Вікенцевіча Садоўскага адну гісторыю, як
так пераблыталі прозвішча настаўніцы этого хлопчыка, і ён заплакаў. Я не памятаю, выскочила з головы, як яго прозвішча было. Зернятка, яго было, здаецца, прозвішча. А это говорит, Зернятко. Это хлопец заплакаў. Ну так, это ідентичність. Ідентичність. Ще мама дома зовут Зернятка, а тут Зернятко. Забрали у хлопца ідентичність. А некоторые, і многие самі адмаўляліся, каб далучыцца да вышэйшай культуры. Так, гэта ж все гэтаму спрыяла замена беларускай інтэлігенцыі тымі, хто прыязджаў з Расіі, гарады гаварылі па-руску, і трэба было адмаўляцца ад гэтай ідэнтычнасці для таго, каб упасавацца цяпер у новае асяроддзе і быць там кімсьці. І самае цікавае, што гэта прадаўжаецца да сёння. А я на днях паглядзела відэа на Ютубе вельмі сучаснага беларускага праекта пра беларусаў. І там такі міні-інтэрв'ю розных беларусаў, які займаюцца рознымі справамі, і яны ўсе ў эміграцыі. І хлопец майго ўзросту расказвае пра тое, як ён у дзяцінстве, з дзяцінства стараўся, прыязджаючы з Бабруйска ў Мінск, не размаўляць па-свайму па-дзеревенскі. І мне так складана было это чуць, гэта слухаць сёння. Прайшло так много гадоў, а людзі майго пакалення жывуць у тых жа самых патэрнах. Ну так, Юлька, твой выпадак і твоих сестер трошки іншы. Ты все-таки выросла, прабач, сярод эліты нацыянальнай. У нас дома былі і мастакі сусветнага ўзроўня, і пісьменнікі сусветнага ўзроўня, которые говорили по-беларуску, і да іх, так сказать, можно было равняться, а там человек так, это в этой тенденции, в этой традиции, что это не престижно, это нижейшее, это горшее, это так само политика. И вот эта индустриализация, она высмоктала белорусской вёски этих людей и перетворила их в российскомовное насельництво. Я памятаю такой выпадок, это был 1985 год. Я вернулся с московской аспирантуры на працу в Академии наук Институт истории. И нас отправили с инспекцией по районах Беларуси помники археологии. Проверять, чи на месте, в якім стане. Мы такие вели листы, нас развозили. И вот сиротинцам мне трапився Менский район. Трапився Стародорожский, Ушацкий. Тогда побывал на родиме Василя Владимировича Быкова, как раз в той час. И Менский. И вот я пришел в районный отдел культуры. Мне повинны были дать машину ехать. И пытаюсь, размовляю там. И тут одна женщина, которая сидела, работница этого отдела культуры, и говорит, что вы делаете? Я говорю, а что? Вы этот язык хотите возвратить? Я 10 лет вытравила из себя этот акцент. 10 лет я с этим акцентом боролась, а вы меня опять хотите туда. Ну... То есть вот это вот как раз... Я и разумею, конечно. Непаўнавартасць нацыянальная. Конечно, спачатку табе навязываюць адно, і ты сябе перабарваеш, адмаўляешься. А цяпер... Цяпер што? Это што, было ўсё дарма? Што адбываецца з школьніцтвам, з адукацыяй? Якую палітыку праводзіць дзяржава ў гэты момант? Школьная палітыка это была часткай метадакіраванай палітыкі сістэмнай русіфікацыі. Найперш былі ліквідаваныя все школы ў гарадах беларускія. Вельмі хутка ў 60-х гадах пры Машэраве, там яшчэ пазней полностью не было у гарадах ніводнай беларускай школы. У Беларусі аставались школы вясковыя, але настаўнікаў для гэтых школ рыхтавалі па-расейску. Яны прыязджалі вёску і выкладалі па-расейску. А вось у тваёй школе, так, дзе бабуля выкладала, яна таксама вучылася так па-расейску? Моя школа была беларуская, там настаўніцы былі або з нашага раёна, або з нашай вобласці ці Беларусі. Яны все валодары беларускай мовы, было выкладанне да 8 класаў было цалкам па-беларуску, но на нейкіх урачыстасцях гаварылі па-расейску. То есть была мова такая, а была мова прэстыжнейшая. Гаварылі па-расейску, і эта адукацыя беларуская не мела працягу, яна была ў тупіку.
То есть чалавек канчаў школу, напрыклад, вясковую беларускую, і далей сярэднюю навучальную установу, тэхнікумы ці ВНУ мог толькі па-расейску. Вот у мяне быў такі эпізод. Я заўсёды не кепска вучыўся, я скончыў 8 класаў з граматай, это значыць без адной чацвёркі. І меў паступаць права ў любы сярэднюю навучальную установу без экзамену. Я выбраў тэхніку фізкультуры, там трэба было здаваць один экзамен. Я там быў адзін з 2 выдатнікаў на 100 чалавек набору. І першыя месяцы надо мной смяяліся, тому што тэрміны на матэматыцы, на фізіцы беларускія. Нас навучылі па-беларуску. Ну, потым яны перасталі смяяцца, бо хутка... Ну і плюс над выдатнікам смяяцца, это ведаеш, ён пасля табе не дапаможа. Уся група контрольная по матэматыцы, там 4 варыянта, і вся група сядзіць. Ну, то што невыгадна было смяяцца над выдатнікам. Яны злічаць, ну. Ну, не, таму не смяліся, што я хутка перайшоў на расійскую мову, таму што не было выйсця. Вось. І вот эта вот политика была системной русификации, которая проявлялась в самых разных аспектах. Это и политика принижения мовы, что она не важна. И самое главное, которое и зараз часто сустракаецца, и людей, которые схильные до белорусшчыны, до всего, что мова это не важно. Вот, калі нехта гаворыць, што мова не важна, но гаворыць это по-расейску. Мова не важна, лозунг высовывается, не важно, на каком языке говорят, и адначасова прапіхваецца расійская мова, прычым сістэмна. І гэта уводзілася ў мазгі гэтых палітыкаў, адміністратараў партыйных і савецкіх. Па-беларуску не можа быць нічога звязана з масавасцю. Все праявы масавай культуры, некія масавыя з'явы, напрыклад, этыкеткі на таварах, павінны быць па-расейску. І калі зараз люди говорят, язык это не важно, это такие продолжальники политики Муравьева и Никиты Хрущева, які сказал, что белорусы первыми войдут коммунизм, потому что они первыми отмовятся от своей мовы. Все массовые з'явы повинны быть по-российску, это найбольш яскрава видать на кино. Так. Вот Беларусьфильм, по-перше, это студия, которая была такая провинцийная, туды выезжали, высылались с Москвы, из Питера, те, которые не могли там знайти себе месца, замацавацца на працы. Это был такі адстойнік для другарадных кадраў з расійскіх цэнтраў. І нават экранізацыя расійскіх класікаў абавязкова рабілася беларускіх класікаў, прашу прабачыць, экранізацыя абавязкова рабілася па-расейску, і абавязкова павінны там удзельнічаць расійскія акторы. Это вот сближение. Обовязково. Так, так. Возьми любой фильм. Вот Быкова экранизацию, возьми любой фильм. Вот. До речі, бывают выключения, я хочу сказать. Вот. Я лечу, самый лепший фильм Беларусьфильма, это гениальный фильм, знятый, до речі, одним з таких расейцаў, які нарадзіўся в Саратове, Валерий Рыбараў. Это по Славу Адамчыку «Чужая бацькаўшчына». Я якраз глядзеў яго ў 82 годзе на прэм'ерным паказе ў Менску кінатэатры «Вільнюс». Потым глядзеў яшчэ адзін раз у гарадскім пасёлку Міры на вялікім экране, па-беларуску глядзеў. Это фильм на ўзроўні Фелліні, на маю думку. Па-першае, это называюць часамі гіперрэалізм. Там рэжысёр аднаўляе поўнасцю атмасферу. Это калі там в аптеку чалавек заходзіць, там это склянкі, гэта прыборы, адзенне людзей. Не просто это тэатральна. Відаць, вот зараз глядзіш сучасныя фільмы, відаць, што это касцюм, ён такі, што адзеў новы з іголачкі, бутафорыя, умоўнасць. А там натуральнасць, яны прывыкшыя, яны гавораць на мове. Дарэчы, абавязкова таксама там павінны быць актор расійскі, той же самы Гасцюхін, хоць он жыве, але расеец, то есть это было такое патрабаванне, рэжысёр павінны быў в спісах прадставіць, што тут есть расеец в этом кино, і он не сапсаваў Гасцюхін там эту ролю. А дарэчы, у гарадах гэты фільм ішоў па-расейску. У сэнсе агучаны пасля яшчэ па-расейску? Выпускали по-беларуску, а ішоў па-расейску. Это фильм гениальный. Вот человек, который
расеец, который здолеў схапіць вот эту істоту беларускай вёскі. Вот я раю глядзець спакойна пад многімі тымі аспектамі, як, напрыклад, якая вартасць зямлі. Земля была вялікай вартасцю ў тыя часы. Это 38 год у Польшы. Мне дзед расказваў і бацька, што земля... Не хапала зямлі ў беларусаў. Тут была такая палітыка. Было шмат дзяцей, мала зямлі, і дзеўка магла быць крывая, кульгавая, але калі давалі зямлю, яна была першай на выданне. Это ўжо другі момант. І вот пра кіно мы гаворым, што гэта такая эсэнцыя этой палітыкі русіфікацыі, таму што это мастацтва, якое мае масавы ўплыў. І зараз беларусфільмы, беларускія вёскі пасля вайны другой святовай, там партызаны паказваюць, яны гавораць па-расейску. Я не магу глядзець, я плююся, калі гляджу белыя росы. Выдатная драматургія Дударова. А там адны расійскія акторы, там взяли пару Гарбука, взяли беларуса. Это зноў жа зближение с Россией, это русификация. Это размывание ментальной адрознасці, размывание национальной культуры. І адначасова глядзі, можа быць, як грузінскае кіно. Я не говорю ўжо пра іншае. Грузінскае кіно, унікальная з'ява тых самых савецкіх часоў. Это ўжо мы пераходзім да нацыянал-камуністаў. Дарэчы, вось зараз я вспомнила пра кіно. Фільм «Иди и смотри». Вельмі неверагодны фільм, калі глядзець яго з боку драматургіі, пра яго нават гаварылі ў маёй кінашколе ў Варшаве, пра тое, што гэта адзін з лепшых увогуле фільмаў пра вайну, але там беларуская мова вось толькі такімі кавалачкамі, як такая, яна абсалютна не... Яна такая вельмі другоплановая. Элем Клімаў, ён зрабіў на аўдыторыю саюзную, сусветную, і той сама Ларыса Шапічка, которая рабіла найлепшы фільм экранізацыі Быкова «Узыходжанне» па повесці Сотнікаў. Яна таксама рабіла на ту аўдыторыю. То есть там другія моманты. Это не... Можа быць, не ведаю. Там удзельнічаў беларусфільм, но это фільмы іншага плана. Яны гэтага не разумелі, а Рыбараў ён якраз рабіў на беларусфільме. Это ствараў. Так, то есть это адметна сцірается. Сучасна, вот я глядзеў только ўрыўкі на том берегу снялі. Там только які там адзін дзяяч камуніст выступае у Лошыцы там по-беларуску. А так, все тут селяне, поляки по-польску, а беларусы тут, заходние беларусы, которые были в товаристве белорусской школы, по-расейску говорят. Нереально. Мы говорим как раз про послевоенную Беларусь. Вот это вынішчэнне інтэлігенцыі ў вайну і перад вайной. Гэта індустрыялізацыя, якая перарабіла наша аграрнае грамадства на індустрыяльнае. Гэта палітыка маскоўскага цэнтра, падтрыманая мясцовымі камуністамі. У Літве, напрыклад, там уладу ўсё-такі мелі нацыянал-камуністы. Калі нашы абурылі замкі і палацы, то літвіцы будавалі Троцкі замак, адбудоўвалі з нуля. Не так, як ён быў, яны рабілі велічны замак, каб прадэманстраваць мінулую веліч Літвы ў мінулым, і прапусцілі праз гэты замак некалькі пакаленняў школьнікаў. Выхавалі на гэтай уяўнай, міфічнай велічы Літвы. Нашы в гэты час боролі. Наконт станоўчых момантаў перайдзем. Чаму ўсё-такі та беларуская дажыла да нашага часу? Па-першае, вёска не адразу памерла. І эта вёска ў 60-е гады, 50-е гады, яна рэпрадукавала, выплеснула хвалю інтэлігенцыі, найперш гуманітарнай, нацыянальнай. Яшчэ вот гэтыя людзі, которые в 30-е гады нарадзіліся і пазней, пасля вайны адразу, яны яшчэ нарадзіліся ва ўмовах традыцыйнай вёскі. Эту вёску прынеслі ў гарады пісьменнікі, мастакі і гэтак далей. Вот зараз бывае сцябуцца, што вся беларуская літаратура – это літаратура вясковая. Яны пісалі пра тое, што ведалі добра, што любілі. Вось. Выплеснула хвалю эту інтэлігенцыю, она была слабейшая трохі, чым хваля тая у 20-е гады. Першая, яна была падкантрольная, эта хваля. І як загналі творцаў у саюзы, там яшчэ было кантраляваць, падкармліваць,
даваць там дачы, нейкія прэміі, тыражы гэтых кніжак. І, дарэчы, адначасова дзіўная рэч, большасці гэтых беларускіх пісьменнікаў, асабліва я меў дачыненне з іх нашчадкамі, ўсё-такі над імі ў сям'і пагарджалі. Жонкі, дзеці часта. Яны, падаўляючая большасць з маіх знаёмых такіх, яны расійскамоўныя. То есть бацька зарабляе там хлеб, бацька лапух, калгаснік. На літаратуру беларускую трапляе, а мы значит, для меня это было таким парадоксом, і мала каго хапала сілы характару, тых беларусаў выхоўваць дзяцей у беларускасці. Это было трэба, можа быць, это пісьменнікі там себе адчувалі рамеснікамі, бояліся страшно. Это такі резервация такая, которая потиху вымирала. Это союзы. Так вот, про эту хвалю интеллигенции. Были люди вельми нестандартные, якія вакол сябе стваралі эту беларускую прастору хотя бы локальную. Взять Ларыса Геніюш. Это был такі святло в окне, поэтка таленавітая, якая была выкрадзеная советской тайной полицией в 1948 году из Чехословакии, привезенная, якая сидела в лагерах, муж так само и отсидел, якая не приняла советское громадянство до самой смерти, хотя уговорывали, и нават и сябры уговорывали, как пенсию трымаць, как то книжки друковать. Не, она была узором для этой нешматлікай интеллигенции. Это, например, земляк наш Алесь Белакос, Мастовская Гудзевічах, які он цэнтрам стварыў беларускасці, якого там топтали, и зараз, дарэчы, этот центр потиху знішчаюць пасля яго смерти. Таких, я прошу прабачыць, таких шмат людей можно назвать пособных, которые вокруг себе, негледзячы на все перашкоды, стваралі эту беларускасць. Іх былі вучні. Мы на іх глядзелі. Чаму? А не на тых, хто ішоў служыць уладзе. Вот это нюанс. Это станоўчы момант. А чаму іх не сажалі там на доўгія гады? У тыя часы? Так. Па-першае, все-таки камуністы разумелі важнасць так званага нацыянальнага фактару, нацыянальнага пачуцця. Это тое, што не маглі яны выкараніць адразу. Але як прадуманыя палітыкі, яны дзейнічалі так, што калі ты некую з'яву не можаш выкараніць, знішчыць, бяры яе пад кантроль, асядлай яе. Яны бралі, яны стваралі творчыя саюзы нацыянальныя, яны там давалі некую квоту на літаратуру пэўную. Яны вёсцы захоўвалі школу, таму што не маглі это адразу выкараніць. Але чалавек з вёскі, напрыклад, пасля школы, я ўжо гаварыў, не можа далей атрымаць адукацыю па-беларуску. Газета, напрыклад, галоўная газета сельская Беларусі была па-расейску. Это у народа, які стварыў багацейшую сельскагаспадарчую лексіку. Па-расейску. І это зараз уже не так, уже научились это старшыні калгасаў, асабліва 80-е гады, калі слухаеш таким акцентом гаварыць, это старшыня калгас про увеличение удоя молока у нашем колхозе произошло. Это было просто так смешно слухать, но их до этого приучали. До терминологии российского сельскохозяйства. Это сельскохозяйственная нация, селянский народ. Вот эта системность, это политика русификации. Я казаў уже так само про нешматлікіх нацыянал-камуністаў, которые рабілі справу беларускую важную. Например, мой наставник Олег Трусов, он был коммунистом, и он удзельнічаў, например, у тым, что уратавалі на площадь Свободы этот дом, гостиный двор. Написали у «Правду», да это в ЦК, что в этом доме был покаранный смертью немец, антифашист, герой Советского Союза. Что вот это памяти. И тому, что был сябрам партии, умел писать. И это уратавало будынок. То же самое Михайло Ткачев, светлой памяти, был коммунистом. Так само это не рабілі. А мне уже прапанавалі быць камуністам, даецца, это было в 1989 годзе, тады яшчэ 88 годзе. Это была перабудова, тады уже были передовые силы КПСС, которые там были. Мне уже, конечно,
мне говорили, што трэба для беларускай справы гэта. Вот. Але ўжо было мне так агідна і праціўна, што, ну, конечно, я уже в эту справу не хочу увязвацца. Вот. А людзі, которые раней нарадзіліся, і я лічу, што калі это можна было бы зрабіць беларускую справу, то на гэта варта было ісці. Вот я чуў пра такую гісторыю в адным райцэнтры, што спецыяльна свайго чалавека беларусы паслалі інструктарам райкама партыі, каб трымаць у адным мястэчку беларускамоўную школу. І ну трымалі эту школу до конца Советского Союза. Вот такія моманты. Вот это вот калі это гаварыць. Вот. Ну і яшчэ натуральным чынам станоўчым момантам было тое, я уже скажу, утапічнасць камунізму і савецкай мадэлі сацыялізму. Што калі, асабліва пры Брэжневе, стала зразумела, што крызіс это будзе перманентны, калі людзі чакалі кватэры па 20 гадоў, калі стаялі ў чэргах, вось, яны расчароўваліся ў камунізме, таму так лёгка это Савецкі Саюз упаў, разбурыўся. І расчароўваліся, натуральна, у палітыцы гэтай. Была альтэрнатыва. І вот альтэрнатыва Савецкаму Саюзу была нацыянальная дзяржава, натуральна, нацыянальнай палітыкай. А ўжо як мы эту выкарысталі магчымасць, это ўжо другая гаворка, это ўжо сацыялогія, наша гісторыя. Можа, калі-небудзь пра гэта пагаворым. Клас. А раскажы, у меня такое до тебя пытанне. Вось так ты вучыўся у беларускай школе, у вёсцы. А пасля, так як ты расказваў, у Гродні ў фізкультурным тэхнікуме хутка навучыўся рускай мове. І па сутнасці трапіў вось у гэтую адукацыйную машыну, і увесь гэты працэс, які быў створаны для таго, каб русіфікаваць чалавека, каб ён адмовіўся сваёй беларускай ідэнтычнасці ад мовы. Як ты у выніку прыйшоў да беларускасці? У дзяцінстве, у раннім юнацтве яшчэ няма такога усведамлення, аналітыкі, крытычнага падыходу да жыцця. Ты ідзеш па жыццю, ты жыццё спрымаеш такім, як яно ёсць. І я лічу тым нармальным от тэхнікуме расійская мова, ну трошкі там пакамплексаваў, пару тыдняў перастаў камплексаваць, перайшоў на расійскую мову. Это жыццё, ну, рэзала мяне, вот, калі беларускую кнігу я прынёс узамен за згубленай расійскамоўнай, на мяне там насварыліся, што ты прынёс. Это я, дыскрымінацыя так мяне шкрабанула. Калі я прыязджаў да хаты, то натуральна я just размаўляў на дыялекце. А вот, але на гэтыя там такія пабытовыя тэмы нармальна, я не меў сарамлівасці ад таго, што я вясковец. Нават в одной кампаніі менскай потом мне за вочы перадалі, сказалі: а он не стесняется, что он из деревни? Так про меня сказали. Я шчыра спачуваў этим гарадскімі, которые выросли в асфальте. Мы на просторы, лес, рэчка, рыбы, ягоды, рыбалка. Вось. І натуральна, калі я уже поступіў у універсітэт, это было в 76-м годзе, аж вельмі давно было, я уже валодаў літаратурнай расійскай мовай, на добрым узроўні валодаў. Я казаў, можа, маскіў аспірантуры мой навуковы кіраўнік акадэміі сказаў, што ў мяне няма беларускага акцэнта. І такі пералом адбыўся, такі дробны штуршок. Калі я сустрэў таго самого Олега Трусова. Это быў, по-моему, 78 год, даецца. Мне было якраз 20 гадоў. І па рэкамендацыі аднаго майго аднакурсніка ён вырашыў мне прыцягнуць да археалогіі, да працы в тых рэстаўрацыйных майстэрнях. Там быў аддзел археалогіі. Ён прыйшоў в універсітэт, сустрэўся са мной в этом галоўным корпусе, который наступраць дома ўраду, на гістфаку. Мне было ганарова, што вот прыйшоў чалавек такі з барадой, салідны, да мяне студэнта пагаварыць, запрасіў у рэстаўрацыйнай майстэрні в аддзел. Я прыйшоў, там уже быў, я уже працаваў, якраз пачаў працаваць Ігор Чарняўскі, як яшчэ як студэнт. І ён са мной пачаў гаварыць па-беларуску. Потым яшчэ пару такіх людзей сустрэў. І для мяне это было спачатку здзіўленнем, так, хіба так, 78 год. А потым
мне раптам дашло ўсведамленне, што вось яно справа, вось яна моя справа. Мне трошки заела, што я не магу так свабодна гаварыць літаратурнай мовай, уже падзабыў, таму што практыкі немашка. Вёску прыязджаю рэдка і гавару на дыялекце. І мне где-то месяца 2-3 заняло, вот пакуль я перайшоў свабодна уже мог гаварыць з ім з Трусавымі, там іншымі калегамі па-беларуску, і гэта было штуршком. Это было такім рубяжом. Гэтыя людзі паказалі табе, што гэта твой выбар уласны. Так, это было рубяжом. Я пачаў думаць, а чаму так есть? А чаму только вот яны гавораць па-беларуску? Раней так было неяк натуральна ішло, все там, вучоба, спорт, дзяўчаты, все цудоўна, все хороша, лепшая краіна ў свеце. Якія мы шчаслівы, што нарадзіліся в СССР, а не этой Амерыцы, дзе дзяцей эксплуатуюць і працоўных там гнабяць ваўсю. Вот такое было. А тут якраз быў уключыўся такі аналайзер, пачаў аналізаваць і паціху прыйшоў да таго, што з мяне робяць прадукта асіміляцыі. Так это абзываю. Я не хачу, каб з мяне рабілі прадукт асіміляцыі. А я люблю сваіх бацькоў, сваіх дзядоў, я іх шаную, іх мову, культуры, звычаю, яны не горшыя. Я магу не горшы быць за гарадскім, вучуся нашмат лепш за іх. Вот, то есть мне гэты працэс адбыўся даволі лёгка, але да канца універсітэта мне не было смеласці перайти на беларускую мову цалкам. То есть я па-за сценамі універсітэта у экспедыцыях, у аддзеле Трусава, кантактах гаварыў па-беларуску, а ў універсітэце на занятках гаварыў па-расейску і канчаткова перайшоў адразу пасля сканчэння. Перайшоў на беларускую мову, гаварыў всюду, не саромеюся, все спрымаюць так натуральна. Ніхто давно ўжо не было. У маладосці было мне наязджалі, калхознік, там даводзілася бараніцца, змагацца. А цяпер не, можа быць, таму што сівы, такі чалавек, не алкаш, выглядае як інфантыл. А зараз яшчэ і прэстыжна змянілася. Зараз уже, калі гаворыш па-беларуску, ты не калгаснік, а пісьменнік, вы учитель языка, бывае гаворыць, учитель беларускага языка. Вот так вот я... Так, цяпер, каб гаварыць на беларускай літаратурнай мове, трэба яе вучыць. Пратугаворка. В 78 годзе менавіта вот этот рубеж адбыўся. Дарэчы, пра вучыцца беларускай мове я не говорю, потому что не умею. Вот. Это я где-то недавно вычитал, по-моему, у Тувима, что я, говорить один, значит, я войду в воду, коли научуся плавать, сказал дурак. Дзякуй за тое, што вы з намі. Не забывайце быць на сувязі ў нашых сацыяльных сетках і на Patreon, дзе вы знойдзеце цікавыя гісторыі з нашай гутаркі, якія не ўвайшлі ў эпізод. І слухайце «Без доктара навук не разабрацца» на ўсіх платформах, дзе вы любіце свае падкасты.